Так, яшчэ крыху і партрэт будзе гатовы. О, добрага ранку усім гледачам, добра ранка. О, прывітанне, сябры. А у нас з Маргошай сёння вясёлая малявальная раніца. Можаце і вы ўзяць фламастары, паперу і таксама маляваць разам з намі. Лесік, не варушыся. Стаю. Усім салют! Прывітанне, Кася. Цішэй! То напалохаеш! Каго? Пакуль не ведаю. Дазнаюся, скажу. Кася, а чаму ты ў чорных акулярах і шаліку, нібы сышчык які? Усё правильно. Я нібы Шерлок Холмс, а ты можаш быць маім доктором Ватсоном. Лесік не можа быць ніякім Ватсонам. Ён не пазіруе. Пазіруе? Ага, гэтыя калякі-малякі падобныя на тыя, што мне даслалі. Усё супадае. Кася, не гавары загадкамі. Прызнайся, гэта твой малюнак. Ну, мой. А што, табе не спадабалася? А хіба такое можа спадабацца? І ў Лесіка што за вухі, што за нос? А акуляры чаму такія вялікі? Не, мастачка з цябе аніякая. Ён тут на сябе зусім не падобны. Пакажы. Вось. Ну... Што скажаш, Лесік? А што ён можа сказаць? Ён не можа сказаць праўду, каб цябе не пакрыўдзіць. А вось і магу. Я лічу, што малюнак атрымаўся вясёлы. Такім і павінен быць малюнак шарж. Які яшчэ шарж? Кася, шарж гэта малюнак, які робіцца ў гумарыстычнай форме. Гэта як? Вось, паглядзі. Ой, як смешна. Значыць, і мяне ты ў гэтым, як яго, шаржы намалявала. Ну так. Тады іншая справа. А, напрыклад, дом ці камп'ютар таксама можна смешна намаляваць, і гэта будзе шарж. Вядома, з гумарам можна намаляваць што заўгодна. Галоўнае, каб малюнак быў вясёлым, а не злым. Во як! А ў мяне так маляваць атрымаецца? Чаму не? Паспрабуй. Мы якраз малявальную раніцу абвясцілі. Не, зараз пасля расследавання мне адпачынак неабходны. Мультфільм падыдзе. А цікавы? Твой любимы, пра Машу. Ай, пра Машу давайце. А я ведаю назву карціны, якую складваў з пазлаў Мішка ў мультфільме. А я ведаю, што карціна гэта яшчэ ўпрыгожвае маю любімую цукерку Мішка касалапай. Правільна, а назва карціны якая? Раніца ў сасновым бору. І аўтар карціны Іван Шышкін. Так. А ці ведаеце вы, што пейзажыст Іван Шышкін намаляваў толькі таямнічы лес, а Мішак на карціне дамаляваў яго сябар, мастак Канстанцін Савіцкі. Не, я гэтага не ведала. А чаму ж тады лічыцца, што карціну напісаў толькі Іван Шышкін? Так атрымалася, што карціну купілі менавіта ў яго, а імя другога мастака стерлі. О, несправядліва! Трэба неадкладна дапісаць на карціне імя мастака, які Мішак намаляваў, Канстанціна Савіцкага. Я таксама так лічу, бо складана было яму касалапых маляваць. Так, мядзведзі ж не могуць пазіраваць і на месцы стаяць. Дзецям таксама цяжка сядзець нерухома. На сябе паспрабаваў. Уяўляю, як хацелася вось гэтай дзяўчынцы пабегаць, паскакаць, а прыходзілася пазіраваць і сядзець нерухома. Лесік, не ведаеш, што за яна? Ведаю. Вера Мамантава, дачка вядомага прамыслоўца. Ён сябраваў з мастаком Валянцінам Сяровым, які гэту карціну і напісаў. Назва яе дзяўчынка з персікамі? Правільна, Маргоша. Ах, і мне так захацелася зараз персікамі пачаставацца ці яшчэ чым-небудзь смачненькім. Без праблем. Зараз зробім мультыплікацыйную паўзу і пачастуемся. І вы, сябры, таксама далучайцеся. Я вось таксама лічу. Здолеў зламаць, здолей і адрамантаваць. Геніяльна, сказаў Лесік. Я зараз... Ты куды? Куды яна падзелася? Мужик, а вось
зовсім. Лесик, пам'ятаєш, ми позавчора у автомобілістів гуляли. Гэта калі твой аўтамабіль у мой урэзаўся. Ну так, І ты яшчэ надзьмулася. ну вядома, бо ти не їхав, а на місці стояв. Я стаяў таму, што на светлафоры чырвонае святло было. Ага. Элементарныя правілы дарожнага руху. Нічого не ведаю. Коли б твоя машина рухалася, моя б у яе не урезалася, а вот так ось і ремонтуй. Я? Ну, сам же только что сказал. Столі зламать, столі і адремонтовать. Кася, я не вінаваты. Гэта ты павінна была правілаў дарожнага руху прытрымлівацца. Ну, ні на хвіліначку вас пакінуць нельга. За чаго зноў спрачаецеся? Марго, мы гулялі пазаўчора у аўтамабілістаў. На дарозе? З машинамі? Да не, у нашем дворы на пляцоўцы. Тады добра. Хлопчык, які з намі гуляў, паказаў чырвонае святло светлафора, і я спыніўся. Правильно. А я гэтага не заўважыла, бо ў гэты час да мяне сяброўка падышла, і мы сталі смяяцца. Стаю на светлафоры, і раптам бубух! А гэта Кася ў мяне ўрэзалася сваёй машынкай, і дверца ў яе адляцела. Вось хто вінаваты? Я лічу, што сяброўка. Калі б яна не падышла, я б чырвонае святло таксама убачыла і не ўрэзалася ў Лесіка. А вы што скажаце, дзяўчынкі і хлопчыкі? Вось, гледачы лічаць, што ты, Кася, вінаватая. Бо нельга адразу некалькі спраў рабіць. А яшчэ іншых вінаваціць нельга. Ну, Лесічек, прабач, што я на цябе накінулася. Просто ты ж хлопчык, і ты лепей за мяне ў машынках разбіраешся. Я вось подумала, што, мабыць... Могла просто попросить, каб я твою машинку адрамантаваў. Я і прашу. Дапаможаш дверцу на месца прыладзіць, а? Вядома, дапамагу. Вось бачыш, Кася, усё можна вырашыць, толькі не трэба сваю віну на іншых перакладаць. Болей не буду, ну, пастараюся. Так, а пакуль я з тваёй машынкай вазіцца буду, вы з гледачамі мультфільм паглядзіце. Ён таксама пра аўтамабіль. Ну, якое совпадение. Так, дверцу прыладзіў, усё, машынка готова. Дякую, Лесик, ты сапраўдны сябар. Ну-ну, не подлізвайся. А я не подлізваюся. Прапаную сёння ў нашым двары яшчэ адны гонкі наладзіць. Ці можна ў якое іншае гульню пагуляць. Дзяўчынкі і хлопчыкі, а вы у якія гульні гуляеце з сябрамі летам? Напишите нам. Можете і малюнкі даслаць, ну, ці фотаздымкі. І пра правілы гульні у лісце не забудзьцеся напісаць. Каб потым мы развучылі гэтыя гульні разам з нашымі гледачамі. Адрасы-то пра ранка памятаеце? Паштовы 220-114, город Минск, вуліца Макаёнка, 9. Ці электронны добраранак.tv@gmail.com. Ну, а зараз час развітвацца. Наперадзе новы дзень. Няхай ён будзе цікавым і насычаным. А яшчэ вясёлым і сонечным. А мы сустрэнемся, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Каб зноў разам што-небудзь незвычайнае прыдумаць, я ж на прыдумкі мастачка. Усе гэта ведаюць, Кася.